Не паспелі выйсці на працу, а ўжо трапілі ў скандал гастарбайтары з Узбекістану. Украінцы скардзяцца, што Беларусь зноў уключыла расійскія рэтрансляторы. Новыя правілы паступлення ў ліцэй і жахлівае здарэнне ў менскім метро. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Масавае ДТЗ на Менскай кальцавой аўтадарозе. Сёння раніцу ў раёне 24 кіламетра сутыкнуліся адразу 5 легкавікоў – Audi, Seat, Kia, Ford і BMW. Паводле папярэдняй інфармацыі Дзяржаўтаінспекцыі, прычыну ДТЗ стала невыкананне кіроўцамі бяспечнай дыстанцыі. У выніку інцыдэнту траўмы атрымаў 46-гадовы пасажыр Сеата. Яго даставілі ў больніцу для абследавання. На месцы здарэння працавалі работнікі кастрычніцкага РУС сталіцы. У Менску затрымалі 46-гадовага мужчыну, які стаў антыгероем віруснага відэа з метро. Запіс, што набраў больш за 200 000 праглядаў у ТРЭЦ, дапамог праваахоўнікам хутка ўстанавіць асобу падазраванага. Паводле аўтара роліка, незнаёмец падсеў да непаўналетніх дзяўчат і пачаў іх лапаць. Школьніцы адразу пераселі, а відавочца уключыў камеру і адправіў запіс у міліцэйскі чат-бот. Калі мужчына заўважыў, што яго здымаюць, ён ужо не падыходзіў да дзяўчат, але пачаў дэманстраваць ім непрыстойныя жэсты. Як паведамілі ў МУС, затрыманым аказаўся 46-гадовы непрацоўны жыхар Менскай вобласці. Паводле затрыманага, ён прыехаў у сталіцу па прадукты, ужываў алкаголь і нібыта захацеў пазнаёміцца з жанчынамі. Таму, маўляў, і паказваў непрыстойныя жэсты. Міліцыя паведамляе, што ў дадзены момант адбываецца праверка. Дзеянням затрыманага дадуць прававую ацэнку. Яшчэ адзін гучны скандал набірае абароты ў соцсетках. Маштабны праект арганізаванага прыцягнення працоўнай сілы з Узбекістану ў Беларусь, які чыноўнікі прэзентавалі як узорны поспех, раптам абярнуўся фіяска. Усяго праз некалькі дзён пасля ўрачыстых праводзінаў першай партыі з 255 чалавек у інтэрнэце з'явіліся відэазвароты абураных мігрантаў. Замест абяцаных камфортных умоваў узбекі паказалі пашарпаныя пакоі старога інтэрнату, якому даўно патрэбны рамонт. Шмат пытанняў выклікаў і заробак. Пры стаўцы $500 мігранты вымушаныя самі аплачваць харчаванне і побыт. Пасля ўсіх адлічэнняў чыстымі на руках застаецца ўсяго каля $200. Дзеля гэтых грошай няма сэнсу жыць за мяжою. Адпраўце нас дадому, патрабуюць мігранты. Як афіцыйныя ведомствы дапусцілі такі падман і што будзе з супольнай праграмай далей, пакуль застаецца загадкай. У менскіх соцсетках набірае папулярнасць гісторыя пра таямнічага гандляра, які ўжо каля 15 гадоў, цытата, тэрмінова з'язджае з краіны. Мужчыну на Мерседесе рэгулярна заўважаюць на паркінгах буйных гандлёвых цэнтраў і на тусовачнай вуліцы Зывецкай. Схема заўсёды адна. Ён прадстаўляецца паспяховым бізнэсоўцам і прапаноўвае купіць нібыта арыгінальную парфуму ўдвая танней, чымся ў афіцыйных крамах, прама з багажніка, бо яму трэба тэрмінова пазбавіцца ад рэшткаў тавару. Менчукі ў каментарах іранізуюць. Гэты імігрант ніяк не можа з'ехаць ужо 1,5 дзесятка гадоў. Толькі асартымент у багажніку змяняецца, ад рондаляў да электраінструменту. Афіцыйных заяваў у міліцыю пакуль не паступала, аднак пакупнікам нагадваюць, праверыць якасць і паходжання парфумы падчас такой куплі з рук практычна немагчыма. Улады ў Беларусі рыхтуюць чарговыя абмежаванні, гэтым разам для штучнага інтэлекту. У Нацыянальнай акадэміі навук паскардзіліся на адсутнасць у краіне законаў, якія б наўпрост рэгулявалі гэтую сферу. Пры гэтым чыноўнікі іранічна хваляцца, што напісалі мадэльны закон для СНД, пакуль у самой Беларусі пануе прававы вакуум. Навукоўцы таксама прапаноўваюць затыкаць штучным інтэлектам дзіры ў сельскай гаспадарцы, дзе катастрафічна не хапае працоўных рук праз выкліканы палітыкай рэжыму кадравы крызіс. Незалежныя эксперты ж асцерагаюцца. У краіне, дзе закон даўно не працуе, любое рэгуляванне IT-сферы хутка ператворыцца ў чарговы інструмент цэнзуры і татальнага сачэння за грамадзянамі. Міністэрства адукацыі абнавіла правілы прыёму для будучых ліцэістаў, каб падтрымаць найбольш здольных абітурыентаў. Галоўнае новаўвядзенне датычыць тых, хто паспяхова здаў экзамены ў прэстыжны ліцэй пры БДУ, але не прайшоў па конкурсе. Цяпер яны змогуць падаць дакументы ў іншыя ліцэі краіны без паўторных іспытаў. Важная умова. Профільныя прадметы ў новай навучальнай установе павінны супадаць з тымі, па якіх ужо ёсць адзнакі за экзамены.
Таксама уведзенае патрабаванне для ахвотных паглыблена вывучаць гісторыю Беларусі. Цяпер для гэтага трэба будзе абавязкова здаць уступны іспыт па гэтым прадмеце. Новыя правілы набудуць моц 1 верасня. Нагадаем, ліцэйская адукацыя застаецца адной з самых канкурэнтных. У сярэднім на месца прэтэндуюць больш за 2 чалавекі, а ў ліцэі БДУ канкурэнцыя вышэйшая. Нярэдка да 7 асобаў на месца. Чарговы расійскі удар по Украіне зноў мог каардынавацца з тэрыторыі Беларусі. Паводле украінскага вайсковага эксперта з пазыўным «Флэш», ранішняя атака рэактыўнага шагада на аўтазапраўку ў горадзе Малін кіравалася менавіта праз рэтранслятар на тэрыторыі нашай краіны. Цэль месцілася за 260 кіламетраў ад расійскай мяжы. На такой адлегласці прамая радыёсувязь не працуе без дадатковага абсталявання. Гэты інцыдэнт можа сведчыць пра тое, што Менск аднавіў працу расійскіх рэтранслятараў. Нагадаем, раней Владзімір Зяленскі агучыў Александру Лукашэнку ультыматум. Тады Кіеў прыгразіў ударамі па інфраструктуры ў Беларусі, калі Лукашэнка не адключыць рэтранслятары для кіравання дронамі. Пасля гэтага абсталявання сапраўды заглушылі, і праблема знікла. Аднак цяпер дамоўленасці, імаверна, зноў парушаныя. Авіакампанія «Белавія» тэрмінова карэктуе расклад рэйсаў з-за абмежаванняў на транзітныя палёты ў межах маскоўскага авіаузла. Змены закрануць не толькі прамыя рэйсы ў расійскую сталіцу, але і ўсе іншыя кірункі, маршруты якіх праходзяць праз маскоўскі дыспетчарскі раён. У самалёту можа змяніцца як час адпраўлення, так і працягласць усяго палёту. Больш за тое, фактычны вылет можа адбыцца нават раней, чым пазначана ў набытых квітках. Пасажыру настойліва просяць не арыентавацца на час у білеце, абавязкова правяраць статус рэйсу на сайце авіаперавозчыка напярэдадні вылету і прыязджаць у аэрапорт з вялікім запасам часу. У бліжэйшыя выходныя 18 і 19 ліпеня ў сталічным батанічным садзе пройдзе другі ў гэтым сезоне гарадскі пікнік «Вуліца Ежа». Арганізатары абяцаюць сапраўднае гастранамічнае свята. Для гасцей разгарнуць 26 фудкордаў з эксклюзіўным меню, ад традыцыйных дранікаў і грылю да экзатычных моці і трдэльнікаў. Акрамя ежы наведнікаў чакаюць кінапаказы пад адкрытым небам, кулінарныя майстар-класы, трэнаванні па пілатэсе і тэматычныя б'юці-зоны. Для самых маленькіх гасцей абсталююць велізарную гульнявую прастору з батутамі і басейнамі. Набыць квіткі загадзя можна на сайце праекту за больш выгадную цану – 30 рублёў. Дзецям да 12 гадоў уваход традыцыйна вольны. Менскі гадзіннікавы завод «Луч» прэзентаваў флагманскую мадэль «Арена», натхнёную аўтаспортам. На прадпрыемстве яе называюць адной з самых складаных распрацовак за ўсю гісторыю брэнду. Гэта першы механічны хранограф заводу з сістэмай аўтападзаводу. На праектаванне і стварэнне мадэлі спатрэбілася каля 5 гадоў, а каштуе такая навінка амаль 5000 рублёў. Першая партыя налічвае ўсяго 50 экземпляраў, аднак калекцыя не будзе лімітаванай, і завод плануе працягваць яе вытворчасць. На гэтым мы сёння ставім кропку, ставце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.